У гэтым годзе Салігорскі дзяржаўны каледж плануе набраць 9 новых груп, а гэта 240 навучэнцаў. Электраслесар, электрагазазваршчык, электраманцёр, монтажнік, токар, слесар па газавым абсталяванні, маляр, цясляр, тынкоўшчык. Сёння каледж прапануе навучанне па 16 прафесіям. Прычым у кожнай групе спалучаюцца адразу 2-3 спецыяльнасці. Гэта значыць, пасля заканчэння каледжа малады спецыяліст будзе валодаць навыкамі адразу ў некалькіх напрамках, што асабліва цэняць наймальнікі. Кантрольныя лічбы прыёму гэта на 100% заяўкі прадпрыемстваў, таму праблем з першым працоўным месцам у выпускнікоў няма. У апошнія гады колькасць заявак ад работадаўцаў нават перавышае колькасць выпускнікоў на 20%. Ва ўмовах кадравага дэфіцыту наймальнікі больш актыўна прапануюць моладзі мэтавыя накірункі. 101 з 240 месцаў на ўмовах мэтавай падрыхтоўкі. У гэтым годзе каледж пачаў супрацоўнічаць з 2 новымі заказчыкамі кадраў. Да даўніх партнёраў Будтрэста номер 3, домабудаўніцтва комбината, ремонтажбуду, ИПР додалися Беларускалий и Шахтабуд. Ребята, которые поступают на условия целевой подготовки, для них проводится отдельный конкурс. И, соответственно, эти ребята имеют преимущество в плане того, что с более низкими баллами они могут пройти на ту специальность, которую желают, заключив целевой договор с организацией. По выпуску они обязаны отработать по договору. В основном Беларускалий – это 5 лет, все остальные организации заказчиков кадров – 3 года. Учащимся после первого курса платят стипендию, если учащиеся учатся на отметке 7 и выше. Самая запатрабаваная у абітурыентаў група з кваліфікацыямі электраслесар, слесар дзяжурны і па рамонце абсталявання, электрагазасваршчык. Сярэдні бал абітурыентаў 7,1. На другім месцы слесар, рамонтнік, электрагазасваршчык з балам 6,9. Конкурсныя балы і прахадныя балы мінулых гадоў можна знайсці на сайце каледжа і на інфармацыйных стэндах. З пачатку працы прыёмная камісія прыняла ўжо больш за 3 дзесяткі заяў. Многія прыходзяць на кансультацыю, больш падрабязна даведацца аб прафесіях і неабходных дакументах. Наплыву абітурыентаў тут чакаюць у пачатку жніўня, калі пройдзе залічэнне на ўзровень сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Там прыём дакументаў стартуе з 17 ліпеня. 2 камісіі будуць працаваць паралельна. Приносят документы в комиссию. Основные документы – это заявление, которое они здесь пишут, свидетельство об общем базовом образовании, 6 фотографий и медицинская справка. Главная медицинская справка, в которой будет указано, что он годен по той квалификации, на которую он подает документы. Тых, хто цвёрда вырашыў атрымаць запатрабаваную на рынку працы прафесію ў прыёмнай камісіі на ўзроўні прафесійна-тэхнічнай адукацыі чакаюць да 23 жніўня. Дакументы прымаюць з 9 да 18 гадзін з панядзелка да суботы.